Гэтыя жанчыны прыклад для іншых. Яны дасягнулі значных поспехаў у розных сферах дзейнасці. Яны актывісткі жаночага руху. Яны жанчыны года меншчыны 2019. Конкурс праводзіцца Беларускім саюзам жанчын ужо ў 12-й раз. І штогадова таленавітыя прыгажуні пацвярджаюць. Жанчыны вартыя захаплення. Женщина – это хранительница очага, это мама, это родина, это тоже мать, родина, мать. Поэтому все отсюда, так сказать, взаимосвязано. И без самой красивой, без самой своей любимой, без самой обаятельной, конечно, жизни нет. И нам, мужчинам, даже не к чему стремиться было бы. Вот. Поэтому сегодня я, как председатель Координационного совета общественных организаций и партий, я не мог не приехать на это чудесное мероприятие. Во всех отраслях народного хозяйства наши женщины такие ведомые, очень серьезно работают. Если взять, к примеру, наш профсоюзный актив, ну там 75% это женщины, которые на руководящих постах профсоюзного движения нашей страны, я имею в виду от первички до областных структур и районных объединений. У спісе номінантаў 27 кандыдатак з рэгіёнаў Мінскай вобласці. Сярод іх шматдзетныя маці, прафесійныя кіраўнікі, супрацоўнікі сферы адукацыі, медыцыны, сельскай гаспадаркі, сацыяльна-культурнай сферы. Усе яны розныя, але кожная пераможца. Па выніках абласнога конкурса жанчын года меншчыны выбралі ў 5 номінацыях. У номінацыі «Мацярынская слава» лепшай стала Вера Ложачнік. Жанчына выхавала 6 сваіх і 30 прыёмных дзяцей. Больше всего дети нуждаются в любви и в доверии. Если ты будешь их принимать как своих родных детей, нету разницы. У меня родной ребенок, или это приемный ребенок, или рожденный. Ребенок должен чувствовать себя, что он тебе близок. Если он это чувствует, он тебе будет отзываться на твою любовь своей любовью. Но разные бывают дети, но многие из них, очень многие справились и стали хорошими. Все делят пополам на всех, каждого ласкают, жалеют, любят. Проблемы какие тоже делим все вместе, собираемся, обсуждаем, как помочь этому, как помочь другому. Я думаю, что любви никогда много не бывает. И если у тебя она есть, ты поделишь на всех понемножку. Унёсак жанчын у сучаснае грамадства, у сацыяльна-эканамічнае і культурнае жыццё краіны пераацаніць немагчыма. Яны мамы, гаспадыні і кіраўнікі, прычым паспяхова сумяшчаюць усе ролі. Лідараў жаноцкага руху, якія прымаюць актыўны ўдзел у развіцці грамадскага жыцця Мінскай вобласці, узнагародзіла старшыня Мінскай абласной арганізацыі «Беларускі саюз жанчын» Святлана Сорока. Современная женщина – это человек, уверенный в себе, и который имеет возможность добиваться каких-то целей, быть лидером, иметь любую профессию, которую посчитает нужным, пытаться себя реализовать. И мне кажется, когда человек увлечен своим делом, он имеет возможность сейчас идти очень далеко, уверенно, с высоко поднятой головой. И мне кажется, для женщины сейчас очень хорошее время, и все дороги для нее открыты. Мне кажется, что самое главное, чтобы ее окружали любимые люди, которые дают ей внутреннюю силу развиваться и расти, и чего-то добиваться. Жанчыны, якія расказваюць о поспехах сваіх суайчынніц, а менавіта корэспандэнты папяровых і электронных выданняў, тэлерадыёжурналісты атрымалі ўзнагароды з рук Ліліі Ананіч, намесніка старшыні пастаяннай камісіі па правах чалавека, нацыянальных адносінах і сродках масавай інфармацыі Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу рэспублікі. Сярод узнагароджаных корэспандэнты і рэдактар маладзечанскага тэлебачання, а таксама радыё-тэлевізійнай вяшчальнай сеткі. Тэлебачанне МКТБ адзначылі як лепшае СМІ за папулярызацыю дзейнасці жаночага руху. Алесь Ушакова, Алексей Андреевский, Иван Белков, МКТБ.